Усім прывітанне. Значыць, сёння я распавяду пра мапу, і у нас гэта першы вебінар, запіс першага вебінара, што падчас сустрэчы мы даведаемся. Пазнаёмімся, хто і навошта робіць мапу, якія функцыі, якія магчымасці ўжо на сёння маюцца ў мапы. Гэта быў другі пункт. Трэці пункт, чаму мы верым у моц супольнасці, чаму мы абралі менавіта такі падыход для мапы і як працаваць з мапай, дадаваць ініцыятыву або знесці яе. Усё пакажу, распавяду і паспрабую улічыць самыя такія лепшыя практыкі, паказаць самыя лепшыя практыкі, што зараз адбываецца на мапе. І пачнем. Значыць, мапа сама знаходзіцца па спасылцы mapa.phalanster.by. Я расшарываю зараз браузер. Все, браузер расшарываю. Бачыце сайт мапы. Для того, как перейти у режим мапы, трэба необходимо кликнуть на спасылку мапа, и вы бачыце вось мапу. Да? Тут з рознымі кропкамі. На сёння на мапе ўжо каля 200 кропак, нават больш. Это па самым сціпленым знакам. І вельмі шмат ёсць па Мінску, ну, але іншыя гарады, а мы наведалі ўжо больш, назовем так, за 18 гарадоў. І вось па розных гарадах вы бачыце, Віцебск ёсць свае ініцыятывы, Полацк, Новополацк ёсць, і ёсць, можна спаведзіць, па Ваўрыўску, што у нас ёсць, і ёсць Мазыры, напрыклад, можна паглядзець, даволі гучны. Карацей, будзе ваш час вось так вось палазіць. Вы заўважылі, што вось тут ёсць левая колонка, у якой перагружаецца ўсё і нешта паказвае. Але пра функцыянал мапы я трошкі пазней распавяду. На пачатку пагрузімся ў нашу прэзентацыю. Я пакажу прэзентацыю. Яна можа быць карысна, асабліва тым, хто першы раз чуе пра мапу. І наогул трошкі такога гісторыі. Да? Гісторыі, чаму мы пачалі мапу, навошта гэта робім і гэтак далей. Заходжу на прэзентацыю. Выбираем режим прогляду и начинаем вести по презентации. Так, что у нас есть? У нас есть Беларусь завтрашнего дня. Так, мы верим, что на мапе адлюстраваны инициативы, которые будут ствараць Беларусь будучыню, Беларусь завтра. Тому мы назвали такую гульню слова, зрабілі мапа завтрашнего дня, Беларусь завтрашнего дня. Так, асноўная мэта мапы – гэта зрабіць дзейнасць грамадскіх ініцыятываў бачнай. Ініцыятывы мы разумеем у шырокім сэнсе. Гэта і грамадскія арганізацыі, і грамадскія кампаніі, і мясцовыя супольнасці, і асобныя ініцыятывы асобных актывістаў. Можна кажучы, гэта і фармалізаваны, і нефармалізаваны. Хто туды вучыўся? Привет, Света. Да, прывітанне. Калі ласка, выключайце мікрафон, тому што ідзе рэха. Можете пісаць у чаце, так будзе нават пытанне. Пытанне так будзе. А можаш на хвіліночку паспрабаваць без наушнікаў, а то мне адакфаніт, калі я слухаю. Просто хочу побачыць, ці ёсць розніца, калі ты кажаш. Гэта толькі наушнікі. А як зараз? Ну вось, гэта зараз. Зараз значна лепш, зараз вельмі добра. А тады было как будто бы так вот. Ну, раз, два, три. Ага, хорошо. Працягваем. Што мы працягваем? Мы працягваем распавядаць пра мапу. Вось на другім слайдзе апісана
на другім слайдзе апісана, што такое мапа, да? Я распавёў, як мы разумеем ініцыятывы ў шырокім у сэнсе, і зараз вось мапа. Гэта інтэрактыўная мапа, кожны можа пакідаць інфармацыю. Асноўная мэта мапы — гэта грамадскія некамерцыйныя ініцыятывы, геаграфія Беларусь, і асноўныя мэты, да, вось мапа — гэта пошук партнёраў у шырокім сэнсе, пошук дзе можна паваланцёрыць, да, які грамадзянін. Вось адсюль вымалёўваюцца асноўныя функцыі, да, асноўныя функцыі інтэрактыўнасці. Гэта значыць узаемадзеянне паміж тэхнічным сродкам, вось мапай і чалавекам, значыць дадзеныя, якія пакідаюцца адным чалавекам, яны могуць мадыфікавацца і гэтым чалавекам, і іншымі. Вось кожны можа пакідаць інфармацыю, няма абмежаванняў і нават няма ніякай рэгістрацыі, так званы вікі-прынцып. Пра што? Вядома, мы не можам са свайго боку кантраляваць тэматыку тых кропак, якія дадаюцца, але мы можам задаць пэўны тон. Вось і толькі грамадскія некамерцыйныя праекты, ініцыятывы, аб'яднанні, арганізацыі, кампаніі — гэта іх фокус тут, іх тэма асноўная. Вось, так, мапай можна карыстацца, не дадаючы нічога, але гэта такі самы базавы ўзровень, вось, у пошуку партнёраў, валанцёраў і гэтак далей. Наступны слайд — гэта вось так выглядала мапа 16-9, ўжо было шэраг кропак, пасля мы яшчэ дадалі. Вось, ну і мэты, да, мэта, як і заяўлялася у самой версіі, гэта павышэнне адкрытасці, бачнасці грамадскіх ініцыятыў. Хаця з аднаго боку грамадскія ініцыятывы могуць быць бачны для нейкага маленькага мястэчка і горада, што адбываецца ў самім мястэчку і горадзе, але вельмі часта яны не бачны для іншых, на суседнім мястэчку, суседнім горадзе, што адбываецца ў вялікім горадзе. Гэта паказалі нашы сустрэчы, калі мы сустракаліся з ініцыятывамі, і некаторыя з іх першы раз адзін адну бачылі і знаёміліся. Вось людзі знаёміліся непасрэдна на нашых сустрэчах. Нам было і дзіўна, і прыемна, што мапатоны, з якімі мы ездзілі, вось як я і казаў, па 18 гарадам, маюць вось гэты сэнс інтэграцыі, да, павышэння адкрытасці і бачнасці хаця б адзін для адной. Паглыбляем узаемасувязі. Вось гэтыя сустрэчы, яны насамрэч паглыбляюць непасрэдную ўзаемасувязь, вось нашы паездкі, а з другога боку сама мапа, да, калі на яе паглядзець, можна арыентавацца, што адбываецца ў розных кутках Беларусі, з кім можна завесці нейкую справу, партнёрства, ці паразмаўляць, ці даследаваць, як развіваецца той ці іншы сектар. Проста я трошкі пазней пакажу, як гэта адбываецца. І апошняе — ствараем кааперацыю IT-валанцёраў з іншымі актывістамі. Гэта насамрэч адзін з самых важных пунктаў для нашай арганізацыі, для Фаланстера. Я, дарэчы, нічога не сказаў пра Фаланстер, але буду так вось праз апісанне вось мапы і распавядаць, таму што у кожным актыўнасцях, якія мы ладзім у Фаланстеры, так ці інакш адлюстроўваецца тое, што мы, хто мы ёсць, да, умоўна кажучы, што мы робім, тое мы ёсць, да, вось у пэўным сэнсе. І таму мапа — гэта вось ёсць Фаланстер, да, у сэнсе дзейнасці, актыўнасці, актывізма. Так, мы ствараем кааперацыю IT-валанцёраў з іншымі актывістамі. Што гэта значыць? Гэта значыць, што IT-валанцёры, гэта IT-спецыялісты розных кампетэнцый мусяць і могуць выдзяляць больш часу для грамадскіх праектаў, грамадскіх актыўнасцяў. І вось нам важна гэта кааперацыя, устойлівая кааперацыя, устойлівае разуменне таго, што на сёння патрэбна грамадству ў IT-сферы, да, вось менавіта якія лічбавыя тэхналогіі могуць служыць для стварэння больш адкрытага і дынамічнага беларускага грамадства. Далей старонка называецца прынцыпы. Гэта 4 асноўных прынцыпы, на якіх будуецца і гуманітарнае, і тэхнічнае рашэнне. Вось сама мапа, да, вось сама тэхнічнае рашэнне — гэта мапа, гуманітарнае рашэнне — гэта вось тыя мэты, якія мы дасягаем з дапамогай мапы, да, вось я указваю іх у слайдзе вышэй. Што у нас тут ёсць? У нас тут ёсць контент, ствараецца самімі карыстальнікамі, пра гэта ўжо казалася, тое, што контент ёсць так званы user-generated, гэта карыстальнікі ствараюць контент.
самі. Гэта не нейкае вузкае кола адміністратараў, мадэратараў, рэдакцый і гэтак далей, але гэта неабмежавана шырокае кола карыстальнікаў, удзельнікаў, прадстаўнікоў супольнасці стварае контент. Гэта, ў прынцыпе, наш адзін з такіх фундаментальных адрозненняў мапы ад іншых мапаў, якія давялося нам даследаваць. Мы праводзілі даследаванне каля 40 беларускіх мапаў і нідзе не знайшлі гэтага адкрытага вікі-прынцыпа. Таму контент ствараецца самімі карыстальнікамі. Гэта пра то, як мы рэалізуем візуалізацыю бачных грамадскіх ініцыятыў. Мы хочам, каб у гэтай візуалізацыі удзельнічала як мага больш шырокая колькасць людзей, каб гэта было максімальна адкрыта і дынамічна ў плане таго, як рэпрэзентуецца арганізацыя, хто рэпрэзентуе. Такім чынам, дарэчы, фарміруецца ў пэўным сэнсе давер унутры самой супольнасці рэдактараў друхосці, гэта хутчэй людзей, якія працуюць з контентам, даюць контент, і у тых, хто яго спажывае, хто назірае за гэтым контентам. Мапа з'яўляецца часткай глобальнай мапы. Глобальныя мапы, я покажу пазней, што значыць глобальная мапа. Это значыць, што ўсе дадзеныя, якія пакідаюцца ў Беларусі, яны ўключаны ў карту планеты Земля, і вы можете убачыць там, калі вы зараз адкрылі сабе мапа Phalanster BY, убачыць там усе пазначэнні мапы для розных для розных краін, да, вось там найбольш такія запоўненыя ёсць, найбольш запоўненыя месцы гэта, напрыклад, Германія, і вы бачыце, ось, калі вы перамяшчаецеся на Германію, там вельмі шмат розных ініцыятыў, напісана на нямецкай мове, тэгі таксама на нямецкай мове тэматычныя, вось, але вельмі шмат, іх там па розным звесткам, там тысячы, больш за 5000 вось гэтых кропачак ініцыятыў. І пераходзім на трэці, чацвёрты прынцыпы. Гэта прынцыпы напісаны англійскімі словамі, але яны вельмі такія важныя ў плане архітэктурным таго рашэння тэхнічнага, якое закладалася. Гэта open source, open data. Open source вельмі лаканічна, гэта адкрыты код, адкрытыя алгарытмы, на базе якіх створана праграма, якая называецца мапа. Да? Вось мапа гэта праграма. І гэта праграма створана на базе адкрытых алгарытмаў. Што значыць адкрытых? Адкрыты алгарытм гэта алгарытм, які можна, першае, гэта даследаваць гэты алгарытм. Вось, гэты алгарытм можна свабодна выкарыстоўваць, не пытаючы нас у тым ліку. Вось, гэты алгарытм можна змяняць, мадыфікаваць, адкрытым рэпазіторыі, ён ляжыць у інтэрнэце, і распаўсюджваць змены. Гэта значыць усталяваць сабе і мець такую так званую копію, да, вось гэтай мапы. Вось гэта нам вельмі важна, каб код гэтай праграмы, гэтага тэхнічнага рашэння быў адкрыты для як мага больш шырокага кола. Вось, у тым ліку магчымасць свабодна далучыцца да далейшай распрацоўкі і развіцця тэхнічнага рашэння. Вось. І другое, я больш не буду па open source, але гэта вельмі важны момант для нас, таму я яго прагаворыў больш дэтальна. І наконт адкрытых дадзеных, гэта канцэпцыя свабоднага распаўсюду публічных дадзеных і магчымасць іх чытання з дапамогай іншых машын, з дапамогай іншых алгарытмаў. Напрыклад, калі вы пакажаце ось там выяву чаго-небудзь, ці, напрыклад, табліцы, якія сфотканы, гэта адзін узровень бачнасці і даступнасці, але калі вы пакажаце табліцу, напрыклад, якая аформлена у Excel ці яшчэ дзе-небудзь, якая можа прачытацца з дапамогай іншага алгарытма, гэта вось адкрытыя дадзеныя. І вось дадзеныя, якія накопліваюцца на мапе, яны рэплікуюцца. Гэта значыць, што свабодна могуць рэплікавацца. Гэта значыць, што мы не з'яўляемся ўласнікамі гэтых дадзеных, і іх можна выкарыстоўваць для даследавання, для стварэння нейкіх вытворных прадуктаў з мапы. Вось гэта 4 асноўных прынцыпы, я на іх так засяродзіўся, але важна, каб яны былі ў галаве нашай і тых, хто цікавіцца, да, чаму мы гэта менавіта чаму мы менавіта так гэта робім. Гэта адказванне на пытанне як, фіксіялагічнае пытанне. Далей, для каго? Тут ужо ўзгадвалася, да, асноўнае гэта грамадскія ініцыятывы, вось пасярэдні слупок, таксама актывісты, гэта другі слупок, і грамадзяне, гэта трэці. Сёння мы знаходзімся на
пункце першым мы запаўняем мапу. Самае важнае запомніць мапу, таму калі вы ведаеце ініцыятыву, арганізацыю, нейкую мясцовую супольнасць, якая робіць класныя рэчы, заходзьце на мапу, дадавайце самастойна. Трошкі пазней пакажу, як гэта робіцца. І для чаго? Для таго, каб гэта бачнасць мела сэнс. Ствараецца так званы аб'ект, які можна даследаваць, які вывучаць, і шукаць нейкую кааперацыю, взаимадзеянне і гэтак далей. Таму на пачатку гэта першы наш крок дзеяння, тое, што мы рабілі ў нашай кампаніі прасоўвання мапы, гэта папулярызавалі рашэнне. 200 кропак напапулярызавалі, што вельмі добры варыянт і вынік для Беларусі. Далей будуць, канешне же, працы і з актывістамі, каб павялічыць зручнасць, і з грамадзянамі ў шырокім сэнсе. Вядома, актывісты, вельмі важна, што яны могуць таксама выкарыстоўваць мапу з розных бакоў. Далей, як можна выкарыстоўваць мапу? Я ўжо казаў пра партнёраў, не толькі ў суседнім раёне, але ў суседняй краіне, гэта мапа глобальная. Таксама вельмі важны інструмент на сёння мапы — гэта магчымасць працаваць з тэматычнымі катэгорыямі, гэта значыць праз фільтр, шукаць сабе адзінадумцаў, фільтр ключавых словаў, так званых тэгаў. Ён знаходзіцца ў левым слупку, я пакажу яго далей. І дадаваць, змяняць дадзеныя, што вельмі важна. Важна не проста глядзець, памылка, ці мала інфармацыі. Трэба зайсці і дадаць інфармацыю, якую вы ведаеце. Гэта гучыць проста, і гэта насамрэч вельмі проста, але калі робіце першы крок, умоўна кажучы, перайсці са спажывання інфармацыі для актыўнага ўдзелу ў нейкім супольнасці, онлайн-супольнасці, якая кіруе контентам, вельмі складана. Таму гэта хутчэй такая псіхалагічная складанасць, тое, што ў галаве, і гэта можна рана ці позна вырашыць. Мы гэта робім зараз вельмі проста, таму што досвед, і таму што мы верым у моц супольнасці. Тое, што калі вы бачыце штосьці, можна дадаць ці выправіць, just do it. Толькі зрабіце гэта. Зрабіце гэта. Такое, што мы робім? Што мы робім? Я буду вельмі лаканічны. Тое, што мы робім хакатоны і розныя спрынты з айцішнікамі. Гэта функцыя злучэння грамадскіх патрэбаў з патэнцыялам ведаў, які знаходзяцца ў айці-супольнасці. Другім, мы кансультуем, вучым карыстанню мапай. Гэта будзе праз 3 хвіліны, тое, што скажу. І трэцяе, апошняе, гэта асветніцкія лекцыі па open-source і ўзаемадзеянні супольнасці. У нас каласальны досвед і па open-source, і па супольнасцям, і мы яго хочам дзеліцца і распавядаем, чаму гэта трэба, чаму, як супольнасці могуць выбудоўваць узаемадзеянне і онлайн, і офлайн, як гэта рабіць устойліва, як гэта рабіць празрыста, бачна і прадказальна для ўсіх бакоў. І асветніцкія лекцыі, таму што мы бачым, што лічбавыя тэхналогіі — гэта 90% гуманітарных тэхналогій. Гэта значыць тое, што трэба разумець з пазіцыі кіравання, пераразмеркавання праўна-ўладных адносін і гэтак далей. Канешне же, можете далучацца да каманды, далучацца да нас. Мы прайшлі першы крок, але яшчэ наперадзе шмат усяго. Такое мапуй Беларусь разам, дадавайце мапу, распавядайце сябрам і паляпшайце код разам з намі. І нашы кантакты. Што я зараз раблю? Зараз мы пераходзім да практычнай частцы. Я пагляджу спачатку... Адказы на пытанні, калі будуць. Не, можам і адказы на пытанні. Калі ёсць пытанні, тады можна задаць. Зараз. Я пакуль пагляджу наш план, але я чакаю пытанні. Пытанні ў чаце. Ага, зараз, хвілінку. Так, чат. Захожу в чат. Ага. Так, што у нас ёсць? Які рэгіён на мапе зараз самы замапаваны? На сёння самы замапаваны — гэта рэгіён Германія і Беларусь. Мы другія па мапаванасці. Ёсць кропкі, розныя ініцыятывы і ў Амерыцы, і Лацінскай Амерыцы, і
Індыі і нават у Кітаі, ну, вы гэта можете паглядзець самі на мапе. Ну, насамрэч, кааперацыя ёсць, я думаю, у беларускім... Як вы думаеце, чаму зараз мала кааперацыі паміж беларускімі ініцыятывамі? Я думаю, што кааперацыя насамрэч заўсёды прысутнічае. Тут пытанне глыбіні кааперацыі і адкрытасці, ну, магчымасцяў кааперацыі, да? Таму што, напрыклад, пачынаючым ініцыятывам вельмі складана з кімсьці скааперавацца, вось, і вельмі складана атрымаць нейкую такую разнабаковую поўную інфармацыю пра тое, што ёсць. Таму у гэтым плане ну, тут хутчэй патэнцыял кааперацыі. Да? Мапа дае магчымасць павялічыць патэнцыял кааперацыі для пачынаючых ініцыятыў, для існуючых ініцыятыў, зрабіць бачнай гэтую кааперацыю. Это значыць прыцягнуць больш ресурсаў. Это праз павелічэнне даверу арганізацыі паявляецца больш магчымасцяў павялічыць сваю ресурсную базу, тым самым рабіць больш зменаў. Да? Ось, гэта пра змены кажам, да? Ось, як змяняць, як ствараць Беларусь заўтрашняга дня. Ось, і тут гэта ўсё такім чынам круціцца. Ось, чым open source адрозніваецца open data? Ну, я ўжо адказваў, што open source гэта код, алгарытмы, а open data гэта дадзеныя, гэта контент, гэта звесткі. Ось, гэта open data. Апошняе пытанне незразумела. Які самы замапаваны рэгіёны Беларусі? Ну, я не ведаю, які, таму што, калі паглядзіце на горады, там тое ж Маладзейшна, Мазыр, напрыклад, Новополацк ці Пінск, ну, яны даволі хорошо замапаваныя. Ось, калі паглядзіце, напрыклад, на раёны, найбольш замапаваны там, ось, Мсціслаўскі раён, Аршанскі раён, такое. Таму, але тут, што вы маеце на ўвазе пад ось, там, рэгіёнам, раёнам, да, гэта такое адносна. Вот Кадыш і мінскія жыхары, да, ось Мінск найбольш замапаваны, да, з усіх, таму што тут просто десяткі розных ініцыятыў, ось, такое. Якія актывісты самыя актыўныя былі? Я, ну, калі пытанне такое занадта шырока, я не вельмі зразумеў. Мы рабілі мапатоны і удзельнічалі розныя грамадскія арганізацыі, актывісты, вось там былі актывісты, але і... на мапатоне ўсё. Просто можна было сказаць, што які з рэгіёнаў самы актыўны. Ну, насамрэч, самыя актыўныя былі... Я не ўсюды быў, я быў толькі на 8 месцах, ці колькі там, 8-9 плюс-мінус. Мне найбольш спадабалася па актыўнасці, гэта Браслаўскі раён, дарэчы, Браслаў, можете паглядзець, ён хорошо замапаваны, там неяк людзі пададавалі па 3 кропкі кожныя, і атрымалася там хорошае мапаванне, не толькі раёна Браслаўскага, але і раёна Дзісненскага і Шаркаўшчынскага раёна. Вось такія. Таму там, глядзіце на поўначы Беларусі, там хорошо ёсць замапаваны. Все пра рэгіён распавёў. Ці ёсць яшчэ пытанні? Хорошо. Все. Хорошо, дзякую вам за пытанні. Пераходзім далей. Так, што у нас далей? Так, далей у нас... Мы прайшлі па пункту, мы пазнаемся, хто і навошта робіць мапу, якія плюшкі ўжо ёсць у мапы, чаму мы верым супольнасці, я адказаў. Зараз гэта трэці. Першы, трэці мы адказалі, засталося, якія плюшкі ўжо ёсць у мапы, як працаваць з мапай, дадаць ініцыятыву, знайсці яе. Ну, што зробім? Зараз мы пераходзім на... Зноў у браузер пераходзім. Так, я перайшоў у браузер. Так, мы працуем з мапай заўтрашняга дня зноў. І я зачыняю вкладку прэзентацыі. Так, штосьці не зачыняецца, трэба, кніг. Так, может быть, оно... Все, оно перекрывается апой, короче, тут Linux, все такое.
беспощадны. Все, мы зараз на мапе, да, ось мапа завтрашняга дня. Што тут цікавага, да, мы можам бачыць. Так, першае, ну вось, да, як вы маглі ўбачыць, гэта Браслаў, вось, да, даволі цікава замапаваны. Можете ўбачыць, Мсціслаў таксама цікава замапаваны. Вось гэта, да, Мсціслаў. Вось розныя кропкі можна ўбачыць, хто што робіць, якія ёсць ініцыятывы ўжо на мапе. Вось, дарэчы, Ходыса даволі малое мястэчка, але тут аж тры розныя ініцыятывы. Далей мы перамяшчаемся, ну, напрыклад, вось край Мінскай вобласці, таксама можна ўбачыць, што тут ось нейкая ініцыятыва. Як паглядзіце вось на гэту картку справа, да, тут атрымліваецца назва ініцыятывы, апісанне ініцыятывы, кантактныя дадзеныя, e-mail, сайт, телефон, e-mail, сайт і телефон. Гэта ўжо дададзеныя ініцыятывы, можна змяняць. Ось калі мы зайдзем сюды, ось вы ўбачыце, што тут ёсць нешта тое, што ўжо можна змяняць. Ось ёсць нейкія тэгі, да. Тэгі гэта ключавыя словы, па якіх знаходзіцца ўсё. Напрыклад, ось тут экавёска, экалогія, экавілэдж. Можна яшчэ напісаць фестываль. Я ведаю фестываль, я ведаю, што яны праводзяць штогод фестывалі. Ось, і захаваць. Тут, да, трэба пацвердзіць ліцэнзію і захаваць. Все. Захавалі, што з'явілася тут фестываль, бачыце, ключавыя словы павялічылася колькасць ключавых словаў. Так, далей. Дык вось мапа, да, ёсць, і неабходна штосьці дадаць, штосьці змяніць і гэтак далей. Што тут можна зрабіць? Напрыклад, вам хочацца дадаць нейкую ініцыятыву, вы проста абіраеце нейкі населены пункт, дзе гэта ініцыятыва адбываецца. Ось, напрыклад, Івянец. Пасля у вас павінна быць актывізавана панель злева, дадаеце, ось, націскаеце «Дадаць новы запіс», і у вас узнікае рэжым дадавання новых запісаў. Ну, наперш можна пазначыць нейкую кропку, да, ось, ну, напрыклад, вось тут гэта ініцыятыва адбываецца ў Івянцы. Пасля абраць пункт ініцыятыва, напісаць назву ініцыятывы, ініцыятывы, тут нейкае апісанне, 2-3 сказы, вельмі шмат не трэба, тэгі праз коску, ну, насамрэч не праз коску, а праз Enter, мы гэта бах выправім, напрыклад, гэта будзе у нас займацца спортам ініцыятывы, яна будзе займацца моладдзю, яна будзе займацца валанцёрствам, і яна будзе займацца, напрыклад, студэнцкі абмен. Ну, окей, ну, тут самае важнае, мы дадалі нейкія тэгі, пасля у нас нейкі адрас, калі вы дакладна ведаеце, гэта хорошо, дадаецца нейкі запіс праз, ось так, HTTPS, ну, напрыклад, там, нейкі сайт, ну, я не ведаю, это просто прыклад, і нейкі мейл можете дадаць, ну, і телефон. Чым больш контактаў дадаеце, тым гэта лепш, таму што гэта дае магчымасць з вами найлепшым спосабам звязацца. Вось, пасля мы дадаем, вось, гэта выява не абавязкова, вы можете дадаць выяву, якая ёсць у інтэрнэце, якая ёсць ужо дзесьці ў інтэрнэце. Для гэтага трэба убачыць
выяву, ну, адкрытыя крыніцы, напрыклад, выяву, якую доступ, выявы, да якой доступ адкрыты. А вось гэта значыць, што яна не знаходзіцца ў сацыяльных сетках, ці яшчэ дзе-небудзь яе можна ўбачыць свабодна, да, свабодна. Гэта, як правіла, сайты навінаў, гэта сайт самой арганізацыі, можете самой арганізацыі дадаць. Ось, звычайна гэта калі правай клавішай клікаеш, копіі not link address, but copy image address. Гэта скапірваць шлях да выявы, дадаеце его сюды. Тут можете дадаць спасылку. Ці гэта спасылка на той же сайт, ці у нейкае іншае месца. Тут уже можа быць усё. І сайт сацыяльнай сеткі групы і гэтак далей. Калі да, няма у вас сайта, можна на спасылку ў сацыяльных сетках. Гэта таксама варыянт. Вось далей націскаеце захаваць. Ну, вядома, я не буду захоўваць, таму што гэта тэставы запіс, але вось калі паставіце гэтую птушачку, захаваць все павінна захавацца. Не забываем пра першае поле ініцыятыва. Вось такім чынам працуецца з мапай. Все даволі проста. Зараз я пакажу, як адбываецца пошук. Глядзіце, значит, што у нас ёсць. У нас ёсць Беларусь. Бачыце, тут цэлы спіс, шматлікі спіс розных арганізацый, якія так ці іначай можна прагартаць. Тут, да, усе па ім ідзе. Але у нас, напрыклад, ну, нам трэба знайсці экрангі. Это мой любимый тег экрангі. Зараз. Мы хочам спецыфічна знайсці экрангі. Давайте паглядзім, ці знойдзе што-нибудь па Беларусі. Вось, знайшло, бачыце, даволі шмат ініцыятыў экалогіі. Вось, вядома, шукайце таксама экологія. У тым ліку рускі тег, бачыце, ёсць рускі тег, гэта даволі шматлікія мноствы. Таксама, ну, напрыклад, волонцёрства не шмат. Як бачым, пакуль волонцёрства паглядзім. Ну да, бачыце, па волонцёрству, ну, вось нешта ёсць, да. Ну, гэта дае магчымасць вельмі хуценька фокусавацца і знаходзіць розныя ініцыятывы. Знаходзіць. Чытаць пра іх, якія прысвечаны волонцёрству. Напрыклад, нам цікавіць нешта іншае. Напрыклад, правы. Ну, бачыце, ёсць правы крытычнае мысленне, багна, газетема і гэтак далей. Карацей, па розных тегам можна знаходзіць розныя арганізацыі. Вось, і гэта можа быць і тэматычныя арганізацыі, якія займаюцца тым, з кім вы хочаце запартнёрыцца, і тым, дзе вы хочаце паваланцёрыць. Вось гэта такі функцыянал мапы. Зараз вам пакажу глобальнасць мапы. Да? Вось, калі паглядзець вось сюды, можна ўбачыць вось такое. Тое, што вось германскі прыклад, як тут па колькасці. Ну, Берлін, понятно, будзе шмат. Ну, вось Лейпциг, да, што у іх тут. Вось бачыце, горад, у якім вось шмат ініцыятыў. Вядома, дзесьці больш напісана, дзесьці менш. Да, розны скіраваны. Вось тэгі таксама. Ну, вось, дарэчы, можна паглядзець, напрыклад, тег. Давайте паспрабуем тег Urban. О, бачыце, ёсць теги і па Беларусі, і па Германії. Такім чынам можна знаходзіць, злучаць сувязі. Вось, і тут я как бы спыніўся вось на тегах, да, калі дадаеце, справіць ініцыятыву, абавязкова дадаваць іх мага больш тегаў. Гэта вельмі дапамагае знаходзіць, да, знаходзіць падобных.
Вось. І я звычайна раю ставіць для беларускай мапы, калі вы ставіце кропкі, ставце тэгі на беларускай мове, на рускай і на англійскай, напрыклад, мове, каб мог сусвет увесь вас убачыць, тых, хто валодае выключна англійскай мовай. Вось, чым больш тэгаў, тым лепей. Вось такая у нас гісторыя. Вось такія ініцыятывы, дарэчы, бываюць. Civil Initiative Mavis of the Military, цалкам на англійскай мове нешта напісалі. Вось калі перайсці вось на гэту і туды пад кантролем, вось такая у іх заставачка цікавая даволі ідзе. Ага, пра плюшкі мапы я распавёў, як працаваць з мапай таксама распавёў. На сёння пошук працуе па тэгам, таму тэгі гэта ўсё. З тэгамі трэба вельмі чёценька ўсё рабіць, працаваць. Што датычна планаў, планы. Гэта дадаваць яшчэ кропак, таму мы гатовы будзем пры цікавасці ініцыятывы праводзіць вебінары, распавядаць, як і што робіцца. Гэта першае. Другое, мы все ж таки зробім прэзентацыю даследавання мапы, якое у нас не даследаванне мапы, а даследаванне каштоўнасцяў. Да, я не распавёў, што у нас паралельна з мапатонам адбывалася даследаванне каштоўнасцяў у розных рэгіёнах. Гэта асобная гісторыя, гэта мы таксама збіраемся рабіць. І так, мы зараз думаем, што далей, як плыць, ось што можа быць наступным кропкам росту. Вось гэты крок 2, выхад на больш шырокае кола. Да? Чаму на мапу будуць заходзіць больш, чым адзін раз, чаму цікава будзе абнаўляць інфармацыю, ці рабіць вось падпіску, адразу могу закінуць, што вось ёсць уже такія фічы, гэта розныя падпіскі ў пэўным сэнсе, е-падпіска, ці па тэгу падпіска, ці на канкрэтную ініцыятыву падпіска. Вось яны зараз у рэжыме тэста, таму мы іх не піарым. Плюс вось падзеі таксама, што мы плануем запусціць у бліжэйшы час. Вось. Таму далучайцеся, калі цікава вось менавіта змяняць, выдаваць Беларусь завтрашняга дня вось з такой перспектывы. Можа, ёсць яшчэ пытанні, зараз пагляджу, калі ёсць пытанні, адкажу і будзем завяршаць. Як знайсці арганізацыю для партнёрства? Я адказаў на гэта пытанне. Гэта выкарыстоўваць тэгі, поўзаць па месцы, дзе вы хочаце знайсці. Вядома, тэгі гэта ўсё. Падзеі ўжо можна дадаваць на мапу, тэсціруйце, правярайце, можа у вас штосьці атрымаецца і хтосьці да вас прыйдзе, але пакуль мы вось пілоцім гэту функцыю. Чамусь дзесьці зялёныя кружочкі, а дзесьці зялёныя тэгі. Зялёныя, маецца на ўвазе кружочкі і кропелькі, так? Вось зялёныя кропелькі. Таму што кропелькі гэта менавіта механізм стварэння рэйтынга. Вось. Рэйтынга ініцыятыў мы асабліва зараз не піарым гэту функцыю, вось таму мы і гэта хорошо распавяду. Рэйтынг гэта тое, што ёсць на нямецкім пілоце, вы бачылі там вельмі шмат кропелек, а вось на нашым ёсць некалькі. Праз нямецкі інтэрфейс мапы можна ставіць рэйтынг. Праз наш мы яшчэ думаем, рашаем, ці варта ствараць рэйтынг, ці не варта. Калі варта, то якія каштоўнасці там маглі быць. Вось для гэтага мы, калі ладзілі мапатоны, рабілі аналіз яшчэ каштоўнасцяў, вось мапінг каштоўнасцяў. Гэта такая каласальная праца, якая была прароблена. Зараз нам трэба сістэматызаваць тыя веды, якія зрабілі, і прыняць такое фундаментальнае рашэнне. Калі робім ці не робім. Калі робім, якія каштоўнасці ўключаем, які набор там будзе. Вось, як яны будуць апісаны. Вось гэтае пытанне. Усё, адказаў на ўсё, падаецца. Усё, усім дзякуй за прагляд і за каментаванне, Света, асабліва табе. Вось, я тады мапуйце, заходзьце на мапу, мапа Фаланстер BY і калі ласка, што будзем чакаць ад вас. І ўсё, сачыце за нашымі паблікамі і сайтам. Пакуль.